Засумавалі без рубрыкі пра самыя адстойныя беларускія трэкі? Задавальняю вашу смагу, бо 2 трэкі ніжэй полная лухта. Звезды в шоке, звезды в здании. Але гэта не замінае мне ржаць і захапляцца смеласцю іх выканаўцаў. Красиво уходил закат за рекой. Першы трэк ад маладога і стыльнага рэпера Юг 404. Штомесяц ён пудрыць мазгі ажно 65 тысячам слухачоў. І гэта толькі на Spotify. Прямо из гримерки в Таиланд. Запомни этот хайлайт. Это sensation white. Трек «Звезды в здании» смешны і вяртае нас у атмасферу тых часоў, калі па тэлевізары паказвалі Сергея Зверова. Посияли и потратили. Ла-ла-ла-ла. Модных луков испытатели. А вось трек ад Ісая «Там за рекой» гэта ўжо не для слабакоў. Максімальна шаблонны, эстрадны шансон. Почему мы не стали одной судьбой? Цяжка паверыць, што малады хлапец гатовы такое спяваць. Там за рекой обнимал тебя последний раз. І у Ісаі таксама шмат слухачоў, але трэкі ў розных стылях, таму складаецца ўражанне, што гэта не асабістая творчасць ад душы, а ось такое папуры з рэстаранных хітоў апошніх 35 гадоў.